Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Развітальны акорд дзяцінства. Па ўсёй краіне для выпускнікоў прагучалі апошнія званкі. Уключыце блізкае святло. З 25 мая стартавала спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці». Агрэсары не дрэмлюць, як змагацца з інвазіўнымі відамі раслін. Развітальны акорд дзяцінства. У суботу па ўсёй краіне для выпускнікоў 9 і 11 класаў прагучалі апошнія званкі. Пра атмасферу свята, мары і надзеі пакуль яшчэ школьнікаў у рэпартажы нашага карэспандэнта. Цяпло сонечнага дня, усмешкі, кветкі, пажаданні – усё гэта было для іх, выпускнікоў 2026-го. У гімназіі каледжы мастацтваў педагогі, бацькі і ганаровыя госці адпраўлялі ў дарослае жыццё 58 11-класнікаў. Дарэчы, 13 з іх прэтэндэнты на залатыя медалі. Школьны карабель пасля працяглага плавання урэшце прычаліў у патрэбную гавань. І нават татам і мамам не верыцца, што іх дзеці так неўпрыкмет выраслі і ўжо хутка будуць складваць сакваяжы, адпраўляцца на вучобу ў іншыя гарады і пакідаць бацькоўскі дом. Свята апошняга званка – гэта заўсёды цэлы букет эмоцый, лёгкі сум, хваляванне, радасць і надзеі. Это неописуемые эмоции. Все-таки любой со мной согласится, любой выпускник Республики Беларусь, бывшие выпускники, будущие выпускники. Конкретно у меня такое же настроение, как и у всех. Такое игривое, да, порой волнительное выступление, экзамены, но все это преодолевается, и все идут во взрослую жизнь. Поэтому, наверное, из таких пожеланий – будьте самими собой. Я хочу сказать учителям и своим одноклассникам большое спасибо за все то время, которое они с нами проводили, за всю поддержку. Это было очень круто. А насчет будущего я собираюсь поступать на архитектуру. Надеюсь, все получится. Я была на хореографическом отделении. Очень благодарна Ольге Анатольевне, которая все эти 11 лет была с нами, помогала нам во всем. А у меня экономический профиль будет. Я еще рассматриваю пока университеты, куда буду поступать. Но надеюсь, что все будет хорошо, я поступлю туда, куда хочу. У гімназіі каледжы мастацтва вучні атрымліваюць не толькі трывалыя веды па розных прадметах. Тут кожнаму дзіцяці даюць магчымасць адчуць сябе творцам. У звычайным бачыць незвычайнае і праз музыку, жывапіс, танец, тэатр, перадаваць сваё бачанне свету. І заўсёды побач любімыя настаўнікі. Я пришла 7 лет назад в эту гимназию, мне доверили этих замечательных ребят. Конечно, 7 лет мы вместе шли с ними и пришли, конечно, к этому 11 классу. Сейчас это прекрасные, талантливые ребята. Естественно, что я очень волнуюсь. Волнуюсь за их судьбу, за то, как она устроится, за то, как они сдадут экзамены. Но я желаю своим ребятам всего только самого наилучшего. Пусть их в жизни сбудется все, о чем они мечтают. На свяце апошняга званка віноўнікі ўрачыстасці падаравалі гледачам сапраўды класную канцэртную праграму, перадалі традыцыі і сімвалы установы дзесяцікласнікам, дзякавалі настаўнікам і бацькам за цярпенне і падтрымку. Ад раённых улад гімназіі каледжу мастацтва уручаны сертыфікат на абнаўленне матэрыяльна-тэхнічнай базы. Дорогие ребята, творите, дерзайтесь, четко идите к намеченной цели, никогда не пасуйте, и я уверен, что у вас все в жизни получится. Еще одна вещь, которую я сегодня всем вам хочу пожелать. Я желаю, чтобы независимо от того, куда вас забросит судьба, жизнь, вы всегда помнили, что есть родной город Молодечно, где вас любят и ждут. Апошні званок празвінеў лёгкай незабыўнай мелодыяй і тым самым стаў фінальным акордам у дзяцінстве 11-класнікаў. Наперадзе цэнтралізаваныя экзамены, тэсціраванне і выпускны баль. А ў верасні ўжо за парты сядуць іншыя выпускнікі. Класныя кіраўнікі адправяцца ў краіну ведаў з новымі класамі. Але педагогі будуць з нецярпеннем чакаць звестак ад сваіх ужо дарослых дзяцей. Апошнія абяцалі заўсёды быць на сувязі. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ. У чацвер, 28 мая, адбудзецца рэспубліканскі прафсаюзны прававы прыём. Жыхары рэспублікі змогуць па месцы жыхарства атрымаць бясплатную юрыдычную дапамогу. Прычым звярнуцца можна не толькі з пытаннямі па працоўным заканадаўстве, але і па сямейным, пенсійным і жыллёвым праве. Акрамя таго, на прадпрыемствах і арганізацыях пройдуць мерапрыемствы па прававой асвеце. У Маладзечанскім раёне прафсаюзны прававы прыём адбудзецца на базе філіяла «Аўтобусны парк нумар 4» і на прадпрыемстве «Дорвектор Маш».
Тэрарызм і экстрэмізм застаюцца глобальнай праблемай сучаснасці. У якасці патэнцыяльных аб'ектаў тэрарыстычных памкненняў могуць быць любыя месцы масавага знаходжання людзей, аб'екты нерухомасці, крытычнай інфраструктуры, транспарту, камунікацыйнай інфармацыйнай сеткі. Супрацьдзеянне ідэалогіі тэрарызму – гэта ў першую чаргу інфармацыйна-прапагандысцкія меры па папярэджанню распаўсюджвання ў грамадстве ідэй і матываў, накіраваных на радыкальнае змяненне існуючых сацыяльных і политичных институтов державы. Профилактика терроризма предполагает решение таких задач, как разработка рекомендаций, осуществление мероприятий по устранению причин и условий, способствующих возникновению и распространению терроризма, выявление и прогнозирование террористических угроз, информирование о них органов местной власти и органов местного самоуправления, а также общественности для принятия мер по их нейтрализации. Совершенствование взаимодействия органов исполнительной власти в целях выработки единой стратегии и тактики в рамках осуществления международного сотрудничества в сферах противодействия терроризму. Организация деятельности по профилактике терроризма требует обеспечения скоординированной работы органов государственной власти с общественными организациями и объединениями, религиозными структурами, другими институтами гражданского общества и отдельными гражданами. Исходя из изложенного, под экстремизмом следует понимать сложную и неоднородную форму выражения ненависти и вражды, имеющую свои специфические детерминанты и особенности проявления. Крайней формой проявления экстремизма признается терроризм. Прокуратура района напоминает, любые формы проявления экстремизма характеризуют только противоправную и запрещенную уголовным законодательством деятельность. Уключыце блізкае святло. З 25 мая стартавала спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці». До 5 чэрвеня уключна усе транспартныя сродкі павінны рухацца ў светлы час сутак з уключаным блізкім святлом фар або хадавымі агнямі. У рамках комплекснага мерапрыемства супрацоўнікі ДАІ правядуць прафілактычныя акцыі для дзяцей і бацькоў, а таксама рэйды па спыненні парушэнняў правілаў дарожнага руху. Особое внимание будет уделяться соблюдению водителями установленной скорости движения, правил безопасной перевозки детей, проезда пешеходных переходов. Инспекторы напомнят правила передвижения на средствах персональной мобильности и велосипедах. Уважаемые взрослые, не будьте безучастными, проявляйте постоянное внимание к детям и их безопасности. Станьте примером безоговорочного соблюдения действующих правил. Ваше ежедневное напоминание о безопасном поведении на дороге маленьким и повзрослевшим детям оградит вашу семью от беды. И помните, что более 80% дорожно-транспортных происшествий с участием детей совершаются по вине взрослых. Только за 4 месяца на дорогах страны погибло 4 несовершеннолетних. 81 ребенок получил травмы. З 25 по 31 мая праходзіць яшчэ адна прафілактычная акцыя «Тыдзень лічбавай граматнасці». Супрацоўнікі міліцыі праводзяць комплекс мерапрыемстваў, мэты якіх павысіць дасведчанасць насельніцтва аб кіберпагрозах і нагадаць, як ім супрацьстаяць. Праваахоўнікі раскажуць, як не стаць ахвярай махляроў. Асаблівую увагу нададуць непаўналетнім і пажылым. В структуре мошенничеств преобладают такие способы завладения деньгами потерпевших, как вишенка от имени должностных лиц, продажа несуществующего товара на различных интернет-ресурсах, обман граждан под предлогом вложения средств в криптовалюту либо сделок с ней на несуществующих биржах и иного заработка в интернете. В большинстве случаев общение происходит в мессенджерах. В рамках акции будут проведены лекции и семинары, где специалисты расскажут о распространенных видах киберпреступлений и дадут практические советы по защите от них. Напомнят о правилах поведения в сети интернет, как не стать жертвой при осуществлении финансовых операций, доведут важное о цифровой гигиене в онлайн-играх. МВД приглашает граждан принять участие в мероприятиях и повысить свой уровень знаний в области кибербезопасности. Вместе мы сделаем интернет безопаснее. Агрэсары не дрэмлюць. Інвазіўныя віды раслін, якія прыжыліся на тэрыторыі Беларусі, перыядычна заяўляюць свае правы на новыя участкі. Яны вырастаюць у населеных пунктах, ля дарог, па берагах вадаёмаў, на ўзлесках. Змагацца з баршчэўнікам сасноўскага, канадскім залатарнікам, рабіняй лжаакацыі і іншымі замежнымі відамі флоры досыць няпроста. Насенне раслін-захопнікаў добра ўзыходзіць і пераносіць неспрыяльныя кліматычныя умовы. Інвазійныя віды выцясняюць традыцыйныя віды. Под погрозой застаются ягодники и грибные мястины. Порушается экологичная разностайность. В этом году предусмотрено финансирование на борьбу с
инвазивными видами растений порядка 200 тысяч рублей. В нашем районе по последней инвентаризации произрастает около 60 гектар борщевика сосновского и чуть более 300 гектар золотарника канадского. В настоящий момент проведены закупки. Тендер выиграла организация определенная, которая будет производить обработку мест произрастания инвазивных видов растений. Эколаги раюць не выкарыстоўваць інвазіўныя віды раслін пры абуладкаванні прысядзібных тэрыторый. А калі на ўчастку з'яўляюцца непажаданыя зялёныя госці, то лепш пачынаць з імі змагацца да цвіцення пажадана механічным спосабам. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.